Акенцы зоркі залатыя, а дзяўчына ўсё стаіць адна на каленях ля святой Марыі. Трапяткая свечка ледзь гарыць, на іконах лікі цень змяняе, і, здаецца, здзіўлена глядзіць на дзяўчыну з вышыні святая. Адкажы, Марыя, адкажы, што за сіла сэрца так сціскае, аж яно і плача, і дрыжыць, і, здаецца, з болю памірае. Трапяткая свечка ледзь гарыць, на іконах лікі цень змяняе, і, здаецца, здзіўлена глядзіць на дзяўчыну з вышыні святая. Адкажы, Марыя, я малю, скуль бяруцца гэтакія сілы, што на крылах узносяць у вышыню, раптам абламаюць тыя крылы? Трапяткая свечка ледзь гарыць, на іконах лікі цень змяняе, і, здаецца, здзіўлена глядзіць на дзяўчыну з вышыні святая. У паўночнай крохкай цішыні на каленях дзяўчына маліла: «Заклінаю, дзева, барані, барані мяне ад гэтай сілы». Трапяткая свечка, позні час, цішыня і ціхае дыханне. Раптам ціха прагучаў адказ: «Ведай, дзева, гэта ўсё каханне, ад яго схаваць я не магу, бо не маю я на гэта волі. Вецер дзьмухнуў, і агонь патух, цемра ўкрыла слёзы на іконе».